Потоплена, раздавлена краіна наша. У народнай жалобе па дзень сённяшні адраны той няспынна стогне пад пятой. Рана тая доўга незагойная, балючая яна і глыбокая, крывавая. На доўгія гады, на доўгія стагоддзі след за гэтым і адраджэнне наша будзе. Не ўсё скончана яшчэ, нічога не страчана. Адраджэнне наша недалёка, сэрцам чуем, бачым. Адраджаецца з крыві падаўленага паўстання. Беларусь уваскрасае, ідзе яе вяртанне. З крыві, як з попелу, дзе фенікс пастарэў. У вогнішчы, у полымі дашчэнту ён згарэў. Паўстанне было падаўлена, зноў вяртаецца. Беларусь, радзіма наша, зноў адраджаецца. Як птушка фенікс з попелу воскресне, вернецца ён зноў да жыцця, шчасце людзям верне. Не пакіне ён народ, не пазбавіць іх надзеі, краіны нашай айчыны, нацыі адраджэнне. Не ўсё скончана яшчэ, нічога не страчана. Адраджэнне наша недалёка, сэрцам чуем, бачым. Адраджаецца з крыві падаўленага паўстання. Беларусь уваскрасае, ідзе яе вяртанне. Паўстанне ў крыві патоплена, а беларускі дух не зломлены. З крыві паўстання зноў вяртаецца, з агню народ мой адраджаецца. На ногі разам зноў падымемся, аголім меч, у бой мы кінемся. Мы катаваныя, забітыя, але не зломлены, не знішчаныя. З крыві паўстання незалежнасць і мова наша самастойна. Загінуўшым ды не памерлым, у гонар тым героям верным. І хоць в магілах спачываюць, усё, што згублена, вяртаюць. Слова да канца стрымалі, за бацькаўшчыну яны ўсталі. Не ўсё скончана яшчэ, нічога не страчана. Адраджэнне наша недалёка, сэрцам чуем, бачым. Адраджаецца з крыві падаўленага паўстання. Беларусь адраджаецца, ідзе.